У той час 11 вучняў пайшлі ў Галілею на гару, куды загадаў ім Езус. І калі яго ўбачылі, пакланіліся яму, але некаторыя засумняваліся. Тады Езус наблізіўся да іх і сказаў ім: «Дадзена мне усялякая ўлада на небе і на зямлі. Дык ідзіце і навучайце ўсе народы, і хрысціце іх у імя Айца і Сына і Духа Святога. Вучыце іх захоўваць усё, што я загадаў вам. І вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку». Гэта слова Пана. Сядайце, калі ласка. Дарагія браты і сёстры, мы сёння з вами маем две ўрачыстасці. Нашы дзеці прымаюць першую камунію, але таксама сёння мы узгадываем у літургіі Троіцу, Святую Троіцу. Я вам шчыра скажу, кожны год, калі надыходзіць гэтая ўрачыстасць на Свяцейшай Троіцы, і мне трэба казаць казанне, я кожны раз разумею, што я нічога не ведаю, што я далёка не ведаю Бога. Што гэтая таямніца, я яе вывучаў. Я ведаю, як яе тлумачылі на працягу стагоддзяў у касцёле. Розныя спробы тлумачэння. І я гэта ўсё магу перасказаць. Але на сённяшні дзень ўсё роўна гэта для мяне застаецца таямніцай. Чымсьці такім, што я да канца зразумець сёння яшчэ не ў стане. І мне кажется, дарагія браты і сёстры, для мяне асабіста гэта вельмі важна. Каб я сябе не супакоіў, што я ўжо ўсё пра Бога знаю. Каб я быў гатовы на тое, што Бог можа мяне яшчэ здзівіць, паказаць штосьці новае пра сябе, адкрыць штосьці новае пра сябе. Я думаю, што для кожнага хрысціяніна гэта уменне, оно важнае. Уменне здзівіцца Богам, адкрыць штосьці новае, шукаць Бога. Гэта што датычыцца таямніцы Святой Троіцы. Канешне, не хацелось бы гэтымі цяжкімі разважаннямі нашых дзяцей замучыць, таму што ўсё ж такі сёння іхняя ўрачыснасць. І я хачу да вас сёння звярнуцца, дарагія дзеці. Вы сёння першы раз прымаеце Езуса Хрыста. Напэўна, можна спрачацца, ці сапраўды вы ўсё вывучылі і разумееце, што будзе адбывацца. Можа так, можа яшчэ не зусім. Па-рознаму можа быць. Але я веру ў тое, што Бог сёння да кожнага з вас прыйдзе. Прыйдзе і кожнаму з вас скажаць: «Я тебя люблю. Ты мой. Ты маё дзіця». Да, магчыма, мы гэта не пачуем нашымі вушамі. Не пачуем такіх словаў. Але, ведаеце, на працягу свайго жыцця, кажучы вам гэта, я ўзгадываю сваю першую камунію. Мая першая камунія, я нават не памятаю, колькі мне гадоў было. То пачатак 90-х гадоў. Такіх камуній, як сёння, не было. У меня там, дзе я жыў, там увогуле касцёла не было. Мяне вывезлі далёка-далёка, у Вільнюс. Па такой падрыхтоўкі, як у вас, мяне не было. Мяне вечарам сестра, законная монашка, расказала, што трэба рабіць, расказала пра запаведзі. І вечарам я паспавядаўся. І сразу же была першая камунія. Я быў адзін, нікаго рядом не было, з бацькоў была толькі мама. Але вось такая была моя камунія. Можа, она была не такая ўрачыстая, як сёння ў вас. Але, ведаеце, да, я не рыхтаваўся так, як, магчыма, вы. Я не хадзіў год, 2 гады, а можа і больш, на катэхезы. Такі час быў. Не было каму весці гэтай катэхезы. Але, ведаеце, тое, што я дасведчыў сёння, азіраючыся, то тады я гэтага не разумеў. Для мяне гэта сапраўды быў вельмі важны момант. Ён у нечым змяніў маё жыццё.
Бо пасля гэтага, да, я раней у касцёл часта не хадзіў, але пасля гэтага былі такія перыяды майго жыцця, што я кожны дзень быў у касцёле. Ці атрымаецца так у вас, я не ведаю. Дай Божа, можа не адразу. Можа трэба, каб вы трошкі падраслі, трошкі больш штосьці зразумелі і ўзгадалі, што да мяне ж прыходзіў Езус. Ён увесь час мяне чакае. Таму, дарагі мае, сёння таксама і Евангелие нам кажа аб тым, што Езус застаецца са сваімі вучнямі. Ён так і кажа: «Вось я з вамі ва ўсе дні аж да сканчэння веку. Што бы вы не рабілі, куды б вы не пайшлі, куды б вы не паехалі, пераедзеце ў іншы горад, не ведаю, кудысьці яшчэ, памятайце заўсёды, Езус ёсць з вамі». Вы пра яго забудзецеся. Ну так можа стацца, па розных прычынах. Что-то вас отвлекет от него. Все роўна прыйдзе момант, узгадайце. Езус ёсць з вамі. Ён ні на крок ад вас не адыходзіць. Таксама, напэўна, будуць у вашым жыцці такія моманты, калі вы, таксама як у Евангеліі, вучні, засумняваецеся. Можа, вы вырасціце і ў пэўным моманце жыцця сцвердзіце, што мне, наверное, лягчэй без Бога жыць. По-рознаму нашае жыццё можа скласціся. Але як бы там ні было, вельмі часта ў жыцці прыходзяць пераломныя моманты, калі мы ўсё ж такі вяртаемся і пачынаем шукаць Бога. Так вось памятайце, нават калі вы ад яго адыдзеце, Jesús ад вас ни на шаг не отойдет. Ни одного з вас ён не бросит, не пакіне, бо вы для яго вельмі важныя. Мне вельмі хацелася б, каб вы пра гэта памяталі. І няхай уся гэтая урачыстасць, вся гэтая прыгажосць, гэтыя здымкі, якія пазней застануцца, памяткі нейкія, свидетельства, да, пасведчанне аб тым, што вы прынялі першую камунію, будуць для вас менавіта такім напамінам аб тым, што Езус стаіць каля кожнага з вас, што Езус кожнага з вас любіць. Пра гэта памятайце. І жадаю вам, дарагія мае, каб вы адчувалі прысутнасць Езуса ў вашым жыцці, каб вы распазнавалі ягоную прысутнасць, каб не баяліся да яго звяртацца, тады, калі добра, калі ўсё будзе класна, але таксама тады, калі штосьці будзе не атрымлівацца, калі штосьці будзе пагражаць вам у вашым жыцці. Не бойцеся да яго звяртацца. Езус — это той, хто нікога з нас не пакідае.